Глядзіце, на полі мокра, але у нас усе падрыхтаваныя, супер. Тады мы што, адважныя ребята, і пойдзем. Давайте я, ведаеце, пойду першая, вы за мной, я вам буду протаптывать. До вечера у нас будет трошки хайкингу, то все сегодня будут добро спать, потому что трохи поветра. Ну зараз почую сморковку. Яны не бодаются, никто не бодается, все только тискаются. Все, почалось. Так, все, заловили мою 23-ю. У іх, бачыце, такія ёсць нумаркі на вушах. Я іх запамінала па гэтым цифрам. І так я іх цяпер і заву там 23-я, 65-я. Яны увогуле прывыкаюць. І ёсць адзінае выключэнне 9000. Яе завуць 9000. А яна попадае да ўсіх дзялоў, да якіх можна папасці. Вось яна з кароткім хвастом зараз. Вось такая самая здаравенная авечка. Кароткі хвост, таму што яна яго недзе аддавіла і сама абарвала сабе хвост. Таму што яна да ўсіх дзялоў попадае. Меня козлы атакуют. Я мемщик атакуют. Глянь, які на меня обслюнявили. Ты погляди, Яны бесцырымонныя, яны могуць вас і падвінуць. Так. Гэта трэба вельмі любіць жывёлу. Гэта як, я не ведаю, там, з дзецьмі, не ведаю, там, мне здаецца, што там у дзіцячым садку там трэба працаваць толькі тым, хто, вельмі любіць там дзяцей. Я б, напрыклад, там, не змагла б такое вось вытрымліваць, так? Тое ж самае прыкладна і з жывёлай, таму што гэта, пэўны стрэс заўсёды ёсць. Какое красивое. Какие вы красивые. Чё? Тут зграя 30 ваўкоў ходзіць. Яны нікому нічога дрэннага не робяць, але суседскіх авечак яны, з гэтай вёскі 6 авечак ужо з'елі. Вось. Авечкі смачныя. Я ўвогуле філфак скончыла, романо-германскае аддзяленне, і перакладчыкам працавала італьянскай мовы, ангельскай, вось. Потым у нас з Лёшай была такая інтэрнэт-крама, мы для жывёл тавары прывозілі. Жылі ў Менску, потым купілі хутар на Браслаўшчыне. Паглядзелі, там было шмат людзей, якія таксама пераехалі з гарадоў. Дауншифераў, як яны там кажуць. Ва ўнутранай эміграцыі, ведаеце, так людзі на хутары з'язджаюць. І ва ўсіх была такая невялічкая гаспадарка, мы таксама пайшлі гэтым пуцём. Якраз нас падштурхнула, то было першае ўварванне Расіі ў Украіну. І мы так паразумелі, што калі ў нас не будзе такога, то будзе такі ціхі захват, і нам гэта не падабаецца. І трэба ехаць кудысьці да Еўропы. І з нашымі прафесіямі, як Юлія яшчэ больш-менш, а я эканаміст-маркетолог, скончыўшы эканамічны універсітэт. Наўрад ці там каму такія патрэбны былі б спецыялісты, то мы той бок з'ездзілі ў Славенію, бо нам гэта страна для эміграцыі перш за ўсё падабалася. Паглядзелі, што там многа сыравараў. І нам цікава стала гэта такая штучная вытворчасць сыроў, і мы паціхоньку началі ў гэты бок працаваць. І людзі да нас пачалі ездзіць, паглядзець на гаспадарку, там пачаставацца сыру гэтага. Паглядзелі мы, што ёсць і цікавыя людзі ў краіне. І так больш-менш мы супакоіліся там. І ўжо думкі пачалі адыходзіць гэты пра эміграцыю. Ты жывеш там на прыродзе, і не гледзячы на гэта, у цябе ўсё роўна там проста кожны дзень поток людзей. Потом, як ўжо прыйшоў 20-й год, вырашылі праявіць грамадскую сумленнасць, запісаліся да штабу Бабарыкі, збіралі подпісы там. І вось, калі яго ўжо забралі да турмы, то мы уже пачалі троху пакавацца, збіраць валізкі. Зараз мы будзем рабіць сыр, залілі малако. Мы будзем чакаць, пакуль яно нагрэецца прыкладна да 35 градусаў. А потым туды мы пакладзем з вамі фермент і
будзем з вами чакаць, пакуль будзе гатовы згустак. Сельскія жыхары, яны казалі, у вас там коні здохнуць, авечкі вашы здохнуць, усе здохнуць, бо мы рабілі нечаканае для іх. Гэта як іх скрэпы там ламала, таму што у дзяржавы, у беларускай, мне так падаецца, такая місія, ці што, тых людзей зрабіць падобных на жабракоў болей. Калі ты не задаеш ніякіх пытанняў, а просто ідзеш як валацуга да той працы, там нешта адрабіўшы, бомбіну ўжо апусташыў, і все, дзень скончыўся. Разоў 20, можа, я бачыў такое, што гэтай коні бедныя, яны ўжо самі знаюць, куды ісці дадому, ён ідзе, а на тым вазу ўжо ляжыць цела проста. Яно там уже і храпіць, бутылка ды кавалак сала, гэта ўсё, што патрэбна. А яшчэ паглядзець увечары тэлевізор, і калі там якісьці ворагаў знайдуць, асобна сярод там гарадскіх жыхароў, інтэлігенцыі, которые, ну, яны насамрэч там ціха ненавісць у іх да іх ёсць, бо мы не раз гэта адчувалі на сябе, і там нейкія шкоду там зрабіць заўсёды пыталіся гэтыя людзі, которых штосьці ў жыцці не атрымліваецца толькі потому, што яны не хочуць нічога для гэтага зрабіць. А калі ў кагосьці яны бачаць, што ты прыехаў гарадскі у вёску, і за 2 гады ён там змог зрабіць сабе там, і у яго статак з'явіўся, ён карову, нейкі коні, там глянь, ты машына там яшчэ новая паявілася, то, ну, адно толькі, што яны могуць падумаць, што гэта нешта накраў, ці там з Еўропы, наверное, яму там засылаюць, каб ён тут разлагаў насельніцтва. Вось калі ў нас гатовы згустак для таго, каб рабіць сыр, вось бачыце, ўсё, гэта значыць, што ў нас гатовая гісторыя, і мы можам працаваць далей. І наша задача гэта аддзяліць сыраватку менавіта ад сырнага цеста. Для гэтага нам трэба разрэзаць яго на невялікія кавалачкі. Гэта цікавы такі працэс. Сыру можна вучыцца ўсё жыццё, і ўсё жыццё ты ўсё роўна будзеш адкрываць нешта новае пра гэтыя прадукты. У нас апошні там 19-20 год былі вельмі добрыя продажы. Ну і, канешне, ўсё змяніў там 20 год. Гэтыя ўсе пераезды, яны, ну, пацягнулі амаль усе грошы, якія мы змаглі дастаць зноў з нуля. Але мы гэты шлях ужо, ведаеце, увесь праходзілі, калі мы пераехалі ў Браслаўскі раён. Ну, там же мы таксама ўсё пачыналі, там прыдумвалі, што рабіць. Тут ужо, дзякуй Богу, мы не прыдумвалі, што рабіць, таму што нас падтрымалі тыя людзі, якія замаўлялі ў нас сыры яшчэ ў Беларусі, а потым самі пераехалі ў Польшчу, і яны адразу сталі рабіць замовы. Была якась капеечка, потым пачалася зіма, і ўжо мы паглядзелі, што дастаўкі у нас там было, можа, да Кракаву там 2-3 замаўленні, то зусім не спасала. Прыйшлося мне, я пайшоў, знайшоў там сушы-бар і працаваў на дастаўцы ежы месяца 2-3, пакуль больш-менш там не упарадкавалася, там памалу-памалу. Плюс яшчэ трэба было купіць сена і ўсё такое. Нам падказалі адкрыць такую зжутку, гэта тыпу як Patreon. Там за тыдзень нам там сабралі нармальна, што мы змаглі, ну, закупіць, ну, там на паўзімы, можна так сказаць, сена вось для жывёлы. Гэта так нас падтрымала, ну, нават больш маральна, што мы тут, ну, не застанемся адні, што ўсё добра, што тут у нас ёсць падтрымка. Кожны тыдзень да нас прыязджаюць госці паспрабаваць сыры. Зараз ужо ёсць такая опцыя, як пакаштаваць дранікі. А потым мы ідзем вось на шпацырык, тут такія маляўнічыя краявіды, і самае галоўнае паглядзець на жывёлак, паціскаць жывёлак там. Ёсць людзі, которым бачна, што не хапала суразмоўцаў, ці як сказаць, і яны
па 4-му, па 5-му разу, яны там ужо ўсіх нашых жывёл ведаюць, але яны ўсё роўна там раз на месяц прыедуць, каб проста правесці час там за размовай, за якоюсь там. Так, беларусы, яны вельмі прыязджаюць за беларушчынай трошачкі. У суботу былі хлопец з дзяўчыны з Гданьску прыехалі. Там, можа, 700 кіламетраў прыйшлося праехаць. Былі з Нямецчыны людзі, яны адзін раз замаўлялі, захацелі пабываць, прыехалі. Нават калі самі размаўляюць па-расейску, але ўжо мы размаўляем па-беларуску, і яны ўжо пачынаюць адказваць па-беларуску, і ўсё, потым пішуць, ведаеце, мы ўжо тут і дома пачынаем па-беларуску размаўляць. То я лічу, што гэта вельмі добра. Гэта такая гарбатка. Трошкі там маліны, трошкі ажыны, трошкі таго-сяго. Так, хопа. Раз. Давайте дзяўчынкам. Дзяўчынкі у нас заўсёды самыя галодныя. Спачатку вам. Так. У нас, ведаеце, гэта, беларускія глютен-фры, яны без мукі. Чыста бульбачка. У нас 5 сабак. Кагосьці там выратуеш, а месца, ведаеце, калі месца ёсць, плюс-мінус одна сабака, то не вельмі. Мы глядзелі так, каб сабака была якая крупная, бо у яе менш шансаў будзе знайсці дом, чым, напрыклад, у якой-небудзь там пародзістай невялічкай сабачкі, якую там многія могуць сабе забраць. У Пашы, задача выпіць усю воду, якая ёсць на вуліцы. Яго, насамрэч, мы калі забралі, папярэднія яго гаспадары, так, кармілі і паілі раз на тыдзень. Мы пераехалі толькі ў Польшчу, пайшлі да ветэрынару са сваімі сабакамі, і нам там, ветэрынар, кажуць, возьміце кангальчыка, так, бо там з ім дрэнныя адносіны, карацей. Яго там хацелі, каб ён драўся, і яго там кусалі ўсе сабакі, там іншыя, карацей, такое. А ён, так, ён не такі непрабіваемы, яму толькі ён такі добры вельмі. Гэта парода, якая ахоўвае статкі у Турцыі там. І вось у яго, як усплылі там яго гены старыя, ён знайшоў гэтых малышэй, усіх там лапкай падгарнуў пад сябе, аблізаў. Наводзіў ён такі пазітыўны там вайб у гэтым хляву. Гэта місіс Марпл, таму што яна вельмі разумная. У нас калісьці было такое, што кароўка, мы толькі яе прывязлі, такая маленькая яшчэ была. Яна, карацей, вырвала там свой калок і уцякла. І місіс Марпл 5 кілометраў шла па следу. Прыйшла, знайшла кароўку і прывяла да яе. А гэта Барба. І чорная яшчэ там Урса бегае. Зараз паглядзім, каб яна курыцу не злавіла. Паша! Ён, канешне ж, ён. Паша! Галодная краіна, еш ужо, все абслюняўленае. Прадэгуставаў, правда, спадабалася табе. На табе апошні кавалак. Ёсць такі план зрабіць гатэль такі для сабак, але для складаных сабак, таму што гаспадарам з вялікімі сабакамі вельмі цяжка заўсёды знайсці месца, дзе бы можна было іх пакінуць, пакуль там яны кудысьці уязджаюць. І таксама хацім, гэта так, планы на такую будучыню, калі, напэўна, ўжо будзе нешта сваё, каб можна было таксама выратоўваць з Беларусі сабак, там з Гурскага, шукаць ужо тут ім гаспадароў, на будучыню. Можа, калі б не было столькі працы, і столькі рэчаў, якія трэба зрабіць, можа б там быў час на нейкую там хандру, нейкую такую. Але калі цябе проста няма на гэта часу, гэтыя ўсе думкі, яны кудысьці сыходзяць на другі план. Ехаць
фермерам у Польшу, ну, было в якім-то сэнсе страшно, бо сам сабе там у галаве напрыдумваеш, там і мова ж другая, як там з кім паразумецца. Мы там нікому не будзем патрэбныя, гэта не атрымаецца. Ну, але трэба проста рабіць. Мы недавно так подлічвалі, што за год у нас атрымалася як мінімум, каб быў такі стабільны ноль. Ну, ведаеце, гэта ноль, гэта ўжо вельмі добра, калі гэта не мінус. Насамрэч, конечно, лепш, чым было год таму, лепш, но як-то пастаўленыя мэты яшчэ не дайшлі мы да той кроплі, калі можна закінуць нагу на нагу і сказаць, што мы зарабілі гэта, тут наладзілі бізнес. Не, яшчэ раднавата пра гэта казаць, но ўсё ідзе сваім чарадом. Ёсць такое адчуванне, што ўсё будзе добра, як мінімум. Дакладна ведаеш, што ты можаш нешта рабіць сам, нейкі прадукт, які можа быць смачным, які можа падабацца. Адно гэта ўжо добра. В планах, калі б мы тут нешта хацелі купіць, то нешта такое буйное, каб, можа быць, гэта быў такі альтэрнатыўны хаб беларусаў, якія могуць пабавіць час друг з другом ўжо на прыродзе, сярод жывёлы, з добрай ежай, можа, з якой-то лазню пабудаваць, каб там гэта было ўсё максімальна падобна да радзімы. Прыходзіць разуменне, такая, ведаеце, ідэнтыфікацыя, што ты менавіта беларус, і ты ўжо хочаш ствараць менавіта беларускія нейкія рэчы, мець сваю зямлю, каб насамрэч ужо людзі маглі прыехаць там на дзень, на 2 дні, там на нейкія выходныя, на нейкі час у такую беларушчыну.